Стендап-шоу з комплексамі «Арэшнік» комік Лукашенка гаворыць, што на пачатак будзе ажно 10 установак, а потым і болей. Гульня перад камерамі не выйшла, здзівіўся і студзіў пыл нават Пуцін. Страшылкі узурпатара выглядалі як нізкапробная камедыя. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны і ў нашым выданні. І зноў у Расіі прыватная сустрэча Лукашэнкі з Пуціным на палях паседжання вышэйшага Еўразійскага эканамічнага савета, крокі да паглыблення залежнасці. Лидером и в таких условиях будет Россия, которая и планирует диктовать свои условия на энергетических рынках. Застаўся роўна месяц да кульмінацыі ў выбарчай гульні, без дакладных праграм і кандыдатаў і з вядомым пераможцам. Все ж таки Путин не зацікаўлены в тым, каб у Беларусі было ўсё стабільна і спакойна. Пасажырскі самалёт збілі расійскай ракетай. Новыя акалічнасці катастрофы азербайджанскага борту, які ляцеў з Баку ў Грозны, а ўпаў у Казахстане. Они не просто так отправили его там на Казахстан, понимая, что долго он не пролетит с такими поражениями. То есть была надежда, скорее всего, то, что он просто утонет, упадет в Каспийское море, а там уже на дне Каспия можно что угодно делать и как угодно это все подавать. Перакрытыя дарогі і беспрэцэдэнтныя захады бяспекі. Некалі б сказалі, цар гуляе. Учора нефармальны саміт СНД, сёння больш фармальнае паседжанне вышэйшага савету краін Еўразійскага эканамічнага савета. Сустрэчы ладзяцца на расійскім курорце непадалёк ад Санкт-Петербурга. Александр Лукашенко усяляк завіхаецца вакол Пуціна, толькі ці ёсць ад перамоваў карысць для Беларусі? Ян Федарович. У Расіі на ўздагон нефармальнаму саміту СНД, што адбыўся напярэдадні, надышоў час для іншых падзеяў. На курорце ў Ленинградскай вобласці пачалося паседжанне найвышэйшага савету краінаў ЕАЭС. Россия высоко ценит взаимовыгодное многоплановое сотрудничество с партнерами по Евразес. И мы искренне заинтересованы в активизации совместной работы по всестороннему укреплению нашего интеграционного объединения. На парадку дня фармавання агульнага рынку газу і нафтапрадуктаў. Раней планавалася, што ён будзе дзеяць у краінах-чальцах ЕАЭС ужо ад 1 студзеня 2025 года. Лидером и в таких условиях будет Россия, которая и планирует диктовать свои условия на энергетических рынках стран СНГ. Для нее это сейчас крайне важно, поскольку российский энергетический комплекс имеет серьезный дефицит средств в связи с санкциями. Што гэта можа азначаць для Беларусі на практыцы і ці будуць кошты на расійскі газ і экспорт нафтапрадуктаў выгадныя для Менску? Тут на месте белорусского руководства перед тем, как соглашаться на подобное предложение, сначала надо бы все просчитать, проанализировать, какие будут последствия. Все это затевалось, чтобы практически перераспределить финансовые ресурсы, которые разрабатывают все страны СНД на энергетических рынках, в интересах Российской Федерации. На дадатак, бакі мелі на мэце абмеркаваць паглыбленне інтэграцыі, напрыклад, знішчэнне бар'ераў і абмежаванняў на ўнутраным рынку, гарманізацыю заканадаўства ў фінансавай сферы і лібералізацыю адзінага рынку паслуг. Добра, вони можуть якісь інтеграційні проекти започатковувати. Добра, яны могуць якія-небудзь інтэграцыйныя праекты распачаць з Беларусю, але і тут ёсць пэўныя абмежаванні. А што датычыць іншых дзяржаваў? Вось хто захоча лезці ў гэтую санкцыйную кабалу, не атрымліваючы ўзамен чаго-небудзь сур'ёзнага, таму што любыя моманты, звязаныя з эканамічнай інтэграцыяй з Расіяй, могуць быць інтэрпрэтаваныя дзяржавамі Захаду як парушэнне санкцыяў. З моманту ўтварэння ЕАЭС 10 гадоў таму ў яе ўваходзяць 5 краінаў: Арменія, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан і Расія. На саміт у Расію прыехалі не ўсе кіраўнікі краінаў-чальцоў. Прэм'ер-міністр Арменіі Никол Пашинян спаслаўся на тое, што заразіўся каронавірусам і таму браў удзел онлайн.
Гэта не першы раз, калі Пашынян не прылятае на сустрэчы з Пуціным. Сёлета Арменія замарозіла свой удзел у АДКБ, Арганізацыі калектыўнай бяспекі, у якую ўваходзяць амаль тыя ж краіны, што і ў ЕАЭС. Але те, що от вони намагаються шукати Тое, шляхи, што яны намагаюцца шукаць шляхі, як выйсці на захад і як не арыентавацца больш на Расею, гэта факт. То бок, калі яны нават фармальна не выходзяць з ЕАЭС, іх цяпер цяжка разглядаць як паўнавартаснага чальца гэтай арганізацыі. Лукашенко на такія дэмаршы наўрад ці асмеліцца. Прыбліжаны да ўзурпатара тэлеграм-канал наадварот пахваліўся ягонай сустрэчай з Пуціным у фармаце 1 на 1. Ну, когда старший брат с младшим встречаются, знаешь, тематика слишком обширная. Поэтому говорили обо всем. Гэта ўжо 9-я асабістая сустрэча двух хаўруснікаў сёлета. Ян Федарович, Белсад. Без выразных стратэгіяў і праграмаў, а можа так і трэба, асабліва калі пераможца вядомы. Да гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі застаўся роўна месяц. Паводле Цэнтрвыбаркама на лета прагаласаваць на іх змогуць каля 7 мільёнаў беларусаў. Фінал вядомы, але з чым, няхай і умоўна, кандыдаты падыходзяць да дня Х. Кацярына Гардзеева. Без гучных абяцанняў і дакладных палітычных праграмаў. Удзельнікі электаральнай кампаніі 2025 не спяшаюцца раскрываць, з чым прэтэндуюць на прэзідэнцтва. З 5 кандыдатаў, зарэгістраваных Цэнтрвыбаркамам да прадвыбарчай гонкі, пакуль аніводзін не прэзентаваў планаў развіцця краіны. Усе людзі, якія там прымаюць удзел, акрамя Лукашэнкі, яны разумеюць, што яны выконваюць выключна тое, што іх папрасілі зрабіць. Ось, таму яны нават там за грошы робяць, як гэта Гайдукевіч рабіў кожны раз, там Канапацкая. Акурат толькі каманда Канапацкая агучыла прыблізныя прыярытэты ейнай кампаніі. Сяргей Вазняк, даверная асоба кандыдаткі, паведаміў у Фейсбуку. Акрамя іншага, Ганна зоймецца вызваленнем палітвязням і вяртаннем на радзіму суайчыннікаў, якія з'ехалі. Прычым наўпрост, без звароту апошніх у адмысловую камісію. Тое, што она, скажем так, зараз асмялела трошкі і заяўляе ўжо пра гэта, дастаткова паказальны знак, на які сапраўды варта звярнуць увагу. Глядзіце, вось у нас нават пра гэта гаворыць альтэрнатыўны кандыдат Канапацкая, і мы за гэта ёй нічога не робім. Лідар жа ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевіч сканцэнтраваўся на фарміраванні іміджу кандыдатаў у захаду. Хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Іншая ж заявы былога міліцыянта і цяперашняга дэпутата парламенту накіраваны на падтрыманне Лукашэнкі. Мы учли вот эти попытки взорвать политическую ситуацию изнутри, откорректировали избирательное законодательство, закон о массовых мероприятиях, укрепили МВД, КГБ, армію, президента. Не хавае ролі спойлера і Сяргей Саранкоў. Сакратар камуністычнай партыі Беларусі увогуле ідзе на выбары з лозунгам, цытата, «Не замест Лукашэнкі, а разам з прэзідэнтам». Гэта незвычайная кампанія, такой ніколі яшчэ не было. Калі нават, адбываецца поўная імітацыя нейкай канкурэнтнасці, імітацыя выбараў, нават праўладныя кандыдаты, яны кажуць, што мы ідзем толькі для таго, каб падтрымаць Лукашэнку, што само па сябе з'яўляецца дастаткова здзеклівым. Невядомая праграма і старшыні рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці Александра Хіжняка. Затое у інтэрв'ю парталу .by палітычны дзеяч прыгадаў 2020 год. Ён паскардзіўся, што стаўся тады ахвярою булінгу. Маўляў, абразы ліліся за ягоную дзейнасць на пасту кіраўніка выбарчай камісіі. Электаральная кампанія 2025 таксама будзе нялёгкай, папярэдзіў калег з бюллетэня Александр Лукашенко. Сегодня выборы – это одно из главных, если не главное политическое событие в жизни любой страны. Электоральные кампании уже давно перестали быть технической процедурой, как я уже сказал. Это уже, откровенно будем говорить, поле боя. У прамовах жа самого самапрызначанага абяцанняў таксама няма. Лукашенко раіць электарату рыхтавацца да цяжкай пяцігодкі і адзначае, плады плённай працы адчуюць толькі, цытата, нашыя дзеці. Па-першае, у яго няма грошай зараз. Ён без грошай праводзіць гэтую кампанію. І бачна, што нейкія ёсць планы ў Крымля дзеля таго, каб зрабіць нешта такое, каб Беларусь была больш заціснута
ці прыціснута да Расіі. Афіцыйная агітацыя распачнецца ў першы дзень новага года. Асноўнае ж галасаванне пройдзе 26 студзеня. Кааліцыя дэмакратычных сіл у Беларусі назвала электаральную кампанію імітацыяй і заклікала грамадзянаў галасаваць супраць усіх кандыдатаў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Незалежная інфармацыя, аналітыка і факты. Хочаце яшчэ больш? Зазірайце на наш канал у Тэлеграме. Дастаткова навесці камеру смартфона на QR-код на экране. Таксама запрашаю на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак памятайце пра захады бяспекі. Працягваем. Даносчыца аказалася даносчыкам. Высветлілася сапраўдная асоба расійскай даносчыцы, якая хавалася пад псеўданімам Ганна Карабкова. Ёю аказаўся прапагандыст з Екатеринбургу Іван Абатураў. Адмысловае расследаванне правяла сацыяльны антраполаг Александра Архіпова, яго апублікавала расійская служба BBC. Архіпова прааналізавала артыкул пра даносчыцу ў Вікіпедыі і тэксты ейных скаргаў. Даследніца выказала думку, што аўтарам матэрыялаў можа быць адзін і той жа чалавек – прапагандыст і гісторык Іван Абатураў. Сярод ягоных магчымых ахвяраў сама Архіпова і выдавецтва «Нестар Історія», у якое па даносе прыйшлі сілавікі, а таксама наш тэлеканал. Акурат праз ліст ад імя Карабкова і пра Белсат расійскамоўную рэдакцыю вот так маглі прызнаць непажаданай арганізацыяй на тэрыторыі Расіі. Працяг гісторыі з катастрофай самалёта азербайджанскіх авіялініяў. Імаверна, яго збіла расійская ракета класа «Зямля-паветра». Хаця яшчэ напярэдадні асноўнымі версіямі трагедыі называлі сутыкненне з птушкамі ды тэхнічную няспраўнасць. Сёння ў гэта мала хто верыць. Крыніцы агенцтва Reuters паведамляюць пра збіццё самалёта ў расійскай сістэмы СПА, менавіта ракетай «Панцер-С». А Белсат сабраў сведчанні, чаму менавіта зенітна-ракетны комплекс мог спрычыніцца да смерці 38 чалавек. Руслан Ігнатович. Борт азербайджанскіх авіялініяў Баку-Грозны мог быць падбіты зенітна-ракетным комплексам. На карысць гэтай версіі сведчаць кадры самалёта, што пачалі з'яўляцца адразу пасля катастрофы. На абшыўцы лайнера выразна бачныя прабоіны, дробныя і шматлікія. Асабліва моцна пацярпела хваставая частка. Это четко видно, что это поражающие элементы. Запомните, все советские, постсоветские системы ПВО, как правило, в качестве поражающего элемента используют шрапнель в виде шарика. Пацверджаннем версіі ракетнай атакі ёсць і кадры, знятыя з салону самалёта. На відэа бачныя дробныя адтуліны ў абшыўцы салону, увагнутыя ўнутр левага борту паветранага судна. На іншых кадрах таксама з левага боку самалёта выразна відаць пашкоджаны уінглет – спецыяльны аэрадынамічны элемент, што ставіцца на канцы крыла самалёта для змяншэння завіхрэнняў паветра. Катастрофу самалёта не ў выніку сутыкнення з птушкамі, а ў выніку імавернага ўзрыву расійскай ракеты класу «Зямля-паветра» Еўраньюз пацвердзілі крыніцы ва ўрадзе Азербайджану. Основная вина за уничтожение самолета, за катастрофу эту, лежит на российском военно-политическом руководстве. Почему? Потому что они должны были закрыть все гражданские порта, когда приняли решение о проведении военных действий. Атрымаць пашкоджанні борт мог у момант, калі знік з радараў. Першы раз гэта здарылася яшчэ каля гораду Каспійск. На непрацяглы час самалёт з'явіўся над горадам Ардон і зноў знік. Сталая сувязь аднавілася толькі над Каспійскім морам непадалёк узбярэжжа Казахстану. І на той момант самалёт ужо меў хаатычную траекторыю палёту. Они не просто так отправили его там на Казахстан, понимая, что долго он не пролетит с такими поражениями. То есть была надежда, скорее всего, то, что он просто утонет, упадет в Каспийское море, а там уже на дне Каспия можно что угодно
делать и как угодно это все подавать. Пра тое, што адбывалася на борце, распавядаюць ацалелыя пасажыры рейсу. Произошел как будто какой-то взрыв. Но по разговорам я так поняла, что типа попала птица в двигатель. Не было ни пожара, ничего. Просто единственное был взрыв, и потом начали выпадать эти маски. И потихоньку вот так вот, как взрываться. Стало страшно на самом деле. Вот. И самолет начал пируэты эти делать. Расследаванне авіякатастрофы ў Актау вядуць Азербайджан і пракуратура Казахстану. На дапамогу Баку і Астане вылецелі прадстаўнікі вытворца паветранага судна «Эмбраер». Самолет авиакомпании Азербайджан Airlines, які выконваў рейс з Баку ў Грозны, разбіўся ля Актау 25 снежня. На борце былі 67 чалавек, з іх 38 загінулі. У жывых засталіся 29 асобаў. Руслан Ігнатович, Белсат. У Балтыйскім моры на ўчастку паміж Фінляндыяй і Эстоніяй пашкоджаны міжнародны сілавы кабель. Прычыны здарэння высвятляюцца, але фінскі энергетычны аператар Фінгрид не выключае саботажу. Прэм'ер-міністр Фінляндыі Петери Орпо паведаміў, што пашкоджанне не паўплывае на электразабеспячэнне краіны. Аварыя з падачай электраэнергіі праз разрыў кабеля Эстлінк-2 адбылася папярэднім днём, а акурат у гэты момант над месцам пашкоджання было заўважнае судна пад сцягам Гонконгу. Яно ішло з Санкт-Петербургу ў Егіпет. Сёлета абрывы падводных камунікацыяў здарыліся двойчы. У пачатку снежня на ўчастку між Швецыяй і Фінляндыяй у лістападзе ж былі пашкоджаныя адразу 2 інтэрнэт-кабелі паміж Фінляндыяй і Нямецчынай, а таксама паміж Швецыяй і Літвой. Летась у кастрычніку падобны інцыдэнт здарыўся на ўчастку паміж Швецыяй і Эстоніяй. У Краснодарскім краі ўвялі рэжым надзвычайнай сітуацыі. Маштаб пагрозы ад выцёку мазуты ў Чорным моры расце. Праз 10 дзён пасля аварыі на беразе працягваюць знаходзіць мёртвых дэльфінаў, а валанцёры ўласнымі сіламі спрабуюць справіцца з экалагічнай катастрофай і не могуць дамагчыся дапамогі ад дзяржавы. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. Правительство Краснодарского края, обращаюсь к вам. Когда вы говорите, что хватает техники, и помощь вам не нужна, где техника? Подскажите, где техника, где? Здесь есть только люди, которые выгребают все это лопатами из моря. На падставе факту невыканання захадаў дзеля ліквідацыі наступстваў экалагічнай катастрофы на ўзбярэжжы Анапы кіраўнік расійскага следчага камітэту Александр Бастрыкін пастанавіў распачаць крымінальную справу. Адбылося гэта пасля шматлікіх скаргаў і просьбаў дапамогі ад валанцёраў, якія сваімі сіламі намагаюцца прыбраць разлівы мазуты і ратуюць пацярпелых жывёлаў. Вот там еще, метра 2 уже, да, здесь получается. Да таго ж яны намагаюцца звярнуць увагу ўладаў на непрыемныя знаходкі падчас ліквідацыі, а менавіта закапаныя мяхі з нафтапрадуктамі. Вот новый полигон ТБО в Анапе. Ни одного МЧСника не видно. Знаходзяць іх не толькі ў прыбярэжнай зоне, але і за сотні метраў ад часовых пунктаў захоўвання адходаў. Вот здесь хорошо видно масштаб трагедии. Это уже слоеный пирог получается из мазута и песка. Посмотрите, на какую глубину он уже проник. Скардзяцца на недобрасумленную утылізацыю адходаў і жыхары Краснодарскага краю. Некаторыя знаходзяць мяхі з мазутаю проста каля сваіх домоў. Возле частного домовладения, здесь строительный завод был, привозят вот такие мешочки с мусором из пляжа, с битумом. Прям вот к нам, к домовладению. Здесь у нас пчелы стоят. Видите, дом. Вот сейчас дождик пойдет, и все это будет у нас. Пасля розгаласу і пад грамадскім ціскам жыхарам удалося дабіцца вывазу нафтапрадуктаў з жылых зонаў. Улады сцвярджаюць, што небяспечныя адходы захоўваюць на спецыяльных пляцоўках. Начинает работать техника. Загружать КАМАЗы, самосвалы. Аднак працы, каб ачысціць прыбярэжную зону, далёкія ад завяршэння. Сітуацыя ускладняецца тым, што мазута на пляжах мае стан мусу. Гэтую вадзяністую кансістэнцыю цяжка аддзяліць ад пяску. Тэхналогія ачышчэння як такой не існуе. Таксічнае паліва здольнае раз'ядаць скуру. Добраахвотнікі прыбіраюць звычайнымі рыдлёўкамі. И что мы делаем? Мы складываем вот такие огромные поля этих мешков с мазутом, которые полежали немножко на солнышке, и все, и протекают.
Са сродкаў індывідуальнай аховы валанцёры маюць рэспіратары і спецкасцюмы, але гэта не ратуе ад таксінаў. Ад пары нафтапрадуктаў крусіцца і баліць галава. Можа здарыцца прыступ астмы або ацёк квінкі. Некаторыя валанцёры нават не адразу разумеюць, што атруціліся. Эколагі з арганізацыі фонд спрыяння абароне навакольнага асяроддзя рэч прынцыпу скіравалі пазоў у суд з патрабаваннем ліквідацыі аварыі ў Чорным моры, рэкультывацыі прыроды, а таксама падтрымання валанцёраў уладамі. Мы требуем от администрации города Анапы, чтобы они обеспечили волонтеров всеми средствами индивидуальной защиты, были биотуалеты, питание, проживание, то есть элементарные условия для работы волонтеров. Дагэтуль улады Краснодарскага краю не ўводзілі надзвычайнага становішча, чаго патрабавалі мясцовыя жыхары, эколагі ды валанцёры. Аднак на 10-е сотні пасля катастрофы танкераў чыноўнікі ўсё ж пайшлі на гэты крок. Цяпер да ліквідацыі змогуць залучыць службы пільнага ратавання і большую колькасць тэхнікі. Ацаніць жа нанесеную шкоду пакуль не бяруцца ні эколагі, ні ўлады. Алена Сергеева, Павел Олейников, Валентин Василенко, Белсат. Ізноў Беларусь, а ў нас зімовыя святочныя дні і ўзмацняецца рызыка дарожна-транспартных здарэнняў, асабліва звязаных з кіраваннем у нецвярозым стане. Супрацоўнікі ДАІ на перыяд да 8 студзеня праводзяць па ўсёй краіне акцыю пад назваю «П'янаму і бяспраўнаму не месца на дарозе». Працаўнікі аўтаінспекцыі ўзмоцняць кантроль за выкананнем правілаў дарожнага руху кіроўцамі і пешаходамі, у тым ліку ў месцах масавых гулянняў. Асаблівую ўвагу нададуць правілам перавозу пасажыраў і бяспецы школьнікаў на зімовых канікулах. Кіроўцаў заклікаюць быць пільнымі, асабліва пры праездзе пешаходных пераходаў і руху ў дварах. Змяняем тэму. Святкаваць Новы год дзе? Пытанне актуальнае і застаецца на адказ усё менш часу. Менш робіцца і магчымасцяў. Шмат у якіх гасцініцах краіны ўжо забраніравалі большасць нумароў. Спрытней за ўсіх у гэтым пытанні сталі турысты найперш з Расеі, а іх сёлета зрабілася яшчэ болей. Чаму расейцы абіраюць Беларусь? Андрей Сольжыц. Адсутнасць моўнага бар'еру, адносная еўрапейскасць гарадоў ды прымальны ўзровень сэрвісу. Беларусь становіцца ўсё больш прывабнай для расійскіх турыстаў. Паводле выдання «Ведамасці», у рэйтынгу краінаў, куды ўсходнія суседзі адправяцца сустракаць навагоднія святы, Беларусь заняла 3е месца адразу пасля Таіланду і Турцыі. Прычым у параўнанні з мінулым годам беларускі напрамак дэманструе 20% рост. Адзін з аргументаў наведаць нашу краіну – транспартавая даступнасць. Чыгуначны транспорт і аўтамабільны транспорт і скажем так, свой уласны транспорт можна выкарыстоўваць, каб наведаць Беларусь. Зразумела, што іншыя краіны, тая самая Еўропа, альбо там краіны, скажем так, дзе пляжна-курортны турызм развіты, гэта ўсё патрабуе самалётаў. Пры гэтым навагодні адпачынак у Беларусі не выглядае бюджэтным. Паводле турсервісу «Астравок» сярэдні кошт пражывання ў беларускім гатэлі складзе больш за $100. Напрыклад, ноч у Італіі будзе каштаваць каля $136, а ў тых жа Таіландзе і Турцыі цэны складаюць $121 і $105 адпаведна. Ёсць і таннейшыя прапановы. Гатэль у Азербайджане ў сярэднім пацягне на $75. Прыблізна столькі ж і ў Арменіі. З мінулага года кошты на гатэль у навагоднія святы ў Беларусі выраслі на 22%, больш, чым у любой з краінаў, куды масава едуць расійскія турысты. Калі ў сталічнай гасцініцы Менск яшчэ можна зарэзерваваць стандартны двухмесны нумар без снядання за 418 рублёў, то ў рэгіёнах у паслянавагоднія дні з гэтым могуць узнікнуць праблемы. Нет, на новогоднюю ночь можно, но максимум до 3 числа еще кое-какие номера есть. До 2 до 3 числа. Потом до 6 все забронировано, все занято. В эти даты могу вам предложить дабл комфорт 420 белорусских рублей в сутки. Аднак такая сезонная загрузка гатэляў яшчэ не прыкмета таго, што сфера турызму будзе стабільна насычаць эканоміку. Добра тое, што людзі прыязджаюць, тое, што гатэлі запаўняюцца, гэта вельмі добра. Але ж што будзе пасля Новага года? Вось што бывае пасля вось нейкіх свят, напрыклад, майскіх тых самых свят, калі таксама наплыў расійскіх турыстаў на Беларусь ідзе.
Вось гэта асноўныя паказчыкі менавіта для турызму. Турыстычныя вынікі года ўжо падвялі і ва ўрадзе. Экспорт туристических услуг ожидается на уровне $270 миллионов США. Гэтыя паказнікі перавышаюць дапандэмічны перыяд, але не дацягваюць да тых, на якія разлічваў Галоўченко. Динамика есть, но она отнюдь не впечатляющая. Андрей Сульжыц, Белсат. Навагоднія святы – гэта час цяпла, радасці і надзеі. Але для многіх беларускіх дзяцей не хапае самага галоўнага – мамы ці таты, якія апынуліся за кратамі па палітычных прычынах. Тым не менш, хоць невялікі, але цуд на каляды адбыўся, беларусы сабралі неабходную суму грошай на падарункі дзецям палітвязняў. Падрабязнасці традыцыйнай ужо акцыі нашаму тэлеканалу распавёў кіраўнік фонду «Байсол» Андрей Стрыжак. Гэтым разам залучыла да сябе шмат людзей, як і заўсёды шмат хто прыходзіў данаціў розныя сумы ад некалькіх еўра да некалькіх тысячаў еўра. І агулам мы сабралі больш за 248 заявак ад дзяцей палітвязняў. Больш, тому што у нас уже пасля сканчэння, пасля закрыцця нашай формы 20 снежня яшчэ дадаваліся некаторыя заявкі. Ну і, конечно ж, мы не можам адмовіць гэтым людзям, нягледзячы на тое, што яны ўжо троху спазніліся. Так што сума, сабраная з перавышэннем, яна якраз пакрые тую патрэбу, якая зараз у нас ёсць. Гэта 10 каля 255 заявак ад дзяцей. Кожная такая заявка будзе падтрыманая сумай на 100 еўра. І гэтай сумы, у прынцыпе, дастаткова для таго, каб хоць трошку прынесці свята ў сем'і палітзняволеных. Гэта вітаміны, гэта аплата дзіцячых гурткоў, гэта можа быць нейкай зімовы абутак ці адзенне альбо калядны стол. Тут ужо сям'я сама вырашае, як яна будзе выдаткоўваць гэтыя сродкі. А цяпер пра складанае літаратурнае жыццё. Вацлава Ластоўскага расстралялі ў часы сталінскіх рэпрэсіяў, а ў лукашэнкаўскай Беларусі ягоныя творы двойчы прызналі так званымі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Аднак тое, што забаронена ўнутры краіны, працягвае жыць у эміграцыі. Больш за тое, папаўняцца новымі творамі. Іх набываюць ды чытаюць. Літаратурныя вынікі года падвёў Антон Бяздольны. Напярэдадні калядаў выдавецтва Янушкевіч адкрыла перадзамову на беларускі пераклад 4-й часткі сагі пра Гарры Поттера. Яна мае выйсці ў лютым наступнага года. 2024 адзначыўся выданнем перакладаў адразу некалькіх легендарных кніг. Гэта трылогія Толкіна «Валадар пярсцёнкаў» і ўпершыню раман Стывена Кінга. У траўні на варшаўскім кніжным кірмашы прэзентавалі яго культавы твор «Ззянне». Для мяне асабіста гэта рэальна падзея, тому што ты па-беларуску і мой любімы аўтар. У самой Беларусі адной з самых адметных падзеяў літаратуразнаўцы называюць выданне па-беларуску шэдэўраў літаратуры старажытных цывілізацыяў. Па-першае, безумоўна, гамераўская Іліада, але не толькі Іліада, а цэлы корпус сусветнага старажытнага эпосу па-беларуску. Істотна, што гэта першыя выданні адбываюцца ў Менску, у той Беларусі, якая як бы не здаецца. Сучасная беларуская літаратура выдаецца пераважна за мяжою. Фактычна ўсе незалежныя айчынныя выдавецтвы цяпер працуюць у краінах Еўразвязу. У 2024 яны выпусцілі больш за 100 найменняў беларускіх аўтараў. Беларусы, якія выехалі за мяжу, в прынцыпе, выдатна спраўляюцца трымаць попыт на кнігі на тым жа ўзроўні, як ён быў да 2020 года унутры Беларусі. Такое адчуванне часам, што пераважная большасць тых, хто выехалі за мяжу, гэта акурат тыя, хто чытаў кнігі па-беларуску унутры Беларусі. Буяе за мяжой і кніжна-конкурснае жыццё. Найбуйнейшы фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» ужо 4-й год вымушана вандруе па гарадах Еўропы. Сёлета ён прайшоў у Берліне, Познані і Варшаве. У замежжы раздаюць незалежныя літаратурныя прэміі. Імя Ежы Гідройця ў Гданьску, імя Алеся Адамовіча ў Познані, імя цёткі ў Вільні. Але ёсць у эмігранцкай літаратуры і адваротны бок медаля. Практычна адсутнічае аналіз таго, што адбываецца ў беларускай літаратуры. Кнігі практычна не гавораць адно з адной. І мне падаецца, кнігі ёсць, а літаратура не ведаю, дзе яна ёсць, таму што няма ўзаемадзеяння, няма абмену. Тым часам у самой Беларусі ўлады працягваюць рэпрэсіі супраць літаратуры. Паводле інфармацыі беларускага пэнула, за кратамі цяпер застаюцца 39 літаратараў. Знешнія і ўнутраныя сілы заўсёды спрабавалі знішчыць
зачысціць, абмежаваць беларускую культуру, як нашыя папярэднікі 100 гадоў таму сядзелі ў Пішчэлаўскім замку, так і сёння людзі культуры там жа. І ўсё гэта ідзе намарна. Беларуская культура развіваецца, беларуская мова жыве. Сёлета ў кастрычніку ўжо другі раз экстрэмісцкімі прызналі выбраныя творы Вацлава Ластовскага, а ў лістападзе Мінінфарм выпусціў спіс літаратуры, якая, на іх думку, можа нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам нашай краіны. Сярод іх нарысы гісторыі Беларусі і гістарычныя творы Кастуся Цвіркі. Антон Бяздольны, Белсат. Зімовае свята – час судаў і падарункаў для ўсіх. Гэтак гадаванцы рымскага звярынцу «Біапарк» на каляды атрымалі святочныя наборы пачастункаў. Працаўнікі установы зазначаюць, што гэта магчымасць не толькі парадаваць жывёлінаў, але і падтрымаць іхную актыўнасць ды натуральнасць паводзінаў. Радасныя моманты распакоўвання падарункаў без каментара. Што ж, гэта ў рымскім звярынцу, а тым часам у Беларусі Ганна Канапацкая абяцае вызваліць усіх палітвязняў і забяспечыць вяртанне на радзіму вымушаных мігрантаў. Абяцанне годнае, толькі кандыдатка ў прэзідэнты усяго спойлер Лукашэнкі. Пра ўсё гэта праз момант у Белсадзум Віталь Бабін пагаворыць з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Будуць і іншыя тэмы, ды госці заахвочваю глядзець. А ў мяне ўсё. Сергей Пацасонны. Добрага вечара. Да сустрэчы.